Што вядома пра затрыманне больш чым 300 чалавек на Віцебшчыне? Чаму міліцыі загадваюць сачыць за настроямі на прадпрыемствах? Новыя ўкраінскія ўдары па складах Wildberries і пагрозы Азону. Ці будзе крах банкаўскай сістэмы ў Расіі і як гэтыя ўдары адаб'юцца на Беларусі? Хто дамагаецца крымінальнай справы супраць Лукашэнкі ва ўкраіне і ці магчымы арышт? Добрый дзень, тут Алексей Знаткевич. Падсумоўваем падзеі тыдня з палітолагам і гісторыкам Розай Турарбекавай, эканамістам Ярославам Романчуком, палітолагам Дмітрыем Балкунцом. Спадары Романчук і Балкунец будуць у нашым эфіры крыху пазней, а я вітаю Розу Турарбекаву. Добрый дзень. Добрый дзень. Міністэрства ўнутраных спраў Беларусі заявіла, што сілавікі спынілі несанкцыянаваны турзлёт каля возера пад Расонамі. Давайте на пачатку паглядзім кароткі сюжэт. За што ў Віцебскай вобласці былі затрыманыя адразу каля 350 чалавек. Сілавікі заявілі пра прыпыненне несанкцыянаванага турзлёту аматараў руху Rainbow Family каля возера пад Расонамі. Гэты рух аб'ядноўвае прыхільнікаў ідэі гарманічнага суіснавання з прыродай і крытыкаў сучаснага капіталістычнага грамадства. Паводле інфармацыі МУЗ, у дачыненні ўдзельнікаў распачалі адміністрацыйны працэс за парушэнне парадку арганізацыі або правядзеннем масавых мерапрыемстваў. Масавае затрыманне не навіна для Беларусі. Пасля 2020 году рэжым Лукашэнкі стаў асабліва асцерагацца масавых сустрэчаў людзей. Накрытыя злёты байкераў, канцэрты музычных гуртоў, трэнаванні футбольных фанатаў, супольныя малітвы хрысціянаў розных кірункаў. Усё гэта і не толькі гэта апошнім часам апыналася пад пільнай увагай сілавікоў. Больш падрабязна пра тое, што адбылося там на Віцебшчыне, на возеры пад Расонамі, можна пачытаць на нашым сайце свабода.орг. Там было больш за 60 грамадзян Расіі, іх дэпартуюць. Арганізатары гэтага турслёту будуць, відаць, судзіць па крымінальнай справе. Але, наколькі мы разумеем, такія слёты адбываліся ва ўсе гады, прычым і пасля 2020 году, і тады часта мясцовыя ўлады пра гэта ведалі, і гэтых людзей не чапалі. Спадарня Роза, як вы лічыце, чаму менавіта вось цяпер такое адбылося? Ну, наверное, до них наконец дошли руки, я так понимаю. Самое главное, это задержание свидетельствует о той атмосфере и о том климате, который сейчас доминирует в Беларуси. И, по всей вероятности, вот то, что произошло это в этом году, это как раз свидетельствует о том, что уже кого только не задерживали, по всей вероятности, дошла очередь до них. А в целом это свидетельствует о том, что в Республике Беларусь фактически полицейское государство, ну, то, что авторитарный режим, об этом мы все знаем, с признаками, с некоторыми приметами тоталитарного. И, естественно, в тоталитарном государстве, при тоталитарном режиме не могут встречаться люди свободно, по собственной инициативе, какая бы там ни была бы повестка. Вот, собственно, и все. Вы сказали пра паліцэйскую дзяржаву. У чацвер міністр унутраных спраў Іван Кубракоў наведаў Городзеншчыну, і там праходзяць якраз вучэнні на выпадак асаблівай сітуацыі. Такія вучэнні сёлета ад сакавіка шмат у якіх рэгіёнах Беларусі праходзяць. І я працытую, у паведамленні МУЗ адзначаецца, Кубракоў звярнуў увагу на пытанні інфармацыйнай бяспекі, адсочванне настрояў на прадпрыемствах, кантроль за зместам групавых чатаў. Чаму такі акцэнт? Ну, это все равно все тоже травма 2020 года, которая не отпускает. Это в первую очередь не отпускает Лукашенко. Поэтому Кубраков, как очень лояльный министр, в первую очередь удовлетворяет как бы ожидания Лукашенко, отвечает, как говорится, на его запрос. Поэтому до сих пор эта история и длится. Но, собственно говоря, начав массовые репрессии, Лукашенко открыл как раз тот ящик Пандоры, который закрыть очень сложно. Устанавливая власть силовых органов, впоследствии бывает крайне сложно от этого избавиться, потому что силовые органы сами по себе, я имею в виду те, кто в них служит, делает карьеру, они заинтересованы в том, чтобы эта ситуация развивалась, потому что за счет этого они делают карьеру не за счет
защиты общества от насилия, а за счет как раз-таки насилия над обществом. А вот, собственно, в этом заключается как бы суть. И в будущем самым главным, с моей точки зрения, вопросом как раз будет вопрос установления гражданского контроля над силовыми органами, над силовыми структурами, потому что сами по себе они не могут гарантировать выполнение основной их функции. Их основная функция все-таки заключается в поддержании правопорядка. Ну, видите, как они его, это понятие извратили буквально. А на вашу думку, вось усе гэтыя дзеянні міліцыі і іншых сілавых органаў гэта выключна для таго, каб, так бы мовіць, абгрунтаваць уласнае існаванне, абгрунтаваць уласную патрэбнасць, ці ўсё ж такі існуюць рэальныя пагрозы ўладзе дагэтуль у беларускім грамадстве і ўлады сапраўды бачаць ці прынамсі, я не ведаю, галлюцинуюць з такімі пагрозамі? Я думаю, что травма 2020 года действительно является страхом такого экзистенциального характера. Она не может, эта травма, пройти за 5-6 лет. У этой травмы нет срока давности, травма не проработана. Я уже использую, да, термины так больше характерные для психологии. Но это действительно в том числе и психологическая проблема. Поэтому я думаю, здесь двоякую задачу выполняет Кубраков. С одной стороны, он таким образом успокаивает Лукашенко, с другой стороны, мониторит реальную ситуацию, потому что если действительно на самом деле есть какого-то рода такие настроения или движения, то в случае обнаружения, например, со стороны Комитета государственной безопасности, МВД будет выглядеть достаточно бледно, ну и карьере Кубракова придет конец. Поэтому здесь совокупность факторов и стремлений, и страхов, которыми сейчас вот они руководствуются. А на вашу думку, якую незадаволенасць у беларускім грамадстве магло выклікаць нядаўная ініцыятыва Лукашэнкі прывезці ў Беларусь шмат работнікаў з Узбекістану, і ці, на вашу думку, это ввогуле реалистичный проект? Нет, проект этот является нереалистичным. Я об этом говорила много лет тому назад, когда только предполагались как бы такого рода проекты. Почему? Потому что Беларусь не является привлекательным рынком труда, с низким уровнем оплат, с существенными ограничениями, конечно же, с климатическими отличиями, культурными отличиями для граждан, например, Узбекистана ли, Пакистана ли. Вот. И в общем и целом это попытка решить проблему дефицита трудовых ресурсов, которая является во многом еще и политизированной проблемой. Попытка эта неудачная. Что касается белорусского общества, ну да, белорусское общество, наверное, нетолерантно ни к пакистанцам, ни к узбекам. И здесь есть как бы двойное объяснение этому. Первое объяснение – это в первую очередь, конечно, моноэтничность белорусского общества, в целом вопрос как бы отторжения любых чужих, несмотря на толерантность, есть как бы эта проблема, она присутствует, не стоит как бы ее игнорировать. Но здесь дело не только в этом, а самое главное дело в том, что люди, которые были вынуждены бежать, настоящие трудовые белорусские ресурсы, да, которые были вынуждены бежать из-за политических преследований, из-за плохого климата, из-за низких заработков, совокупность здесь причин, конечно, а эти люди в первую очередь должны быть возвращены, их нужно мотивировать. И люди, которые остались в Беларуси, да, там в основном старшее поколение, они, конечно, заинтересованы в том, чтобы их дети и внуки возвращались домой. И когда они видят, что вместо того, чтобы возвращались их дети домой, привозят каких-то там чужаков, то, конечно, это тоже играет определенную роль. Это второй фактор. И третий фактор, о котором, к сожалению, очень мало говорят. А с моей точки зрения, говорить стоит. Очень много людей было уволено по политическим причинам, и они получили волчий билет, фактически запрет на профессию. Вот. И вот эта проблема дефицита, она не помешала тому, чтобы эти черные списки продолжали работать. Они до сих пор существуют, эти черные списки. Людей не берут на работу только потому, что они были уволены по политическим причинам, у них было административное дело там, и так далее и тому подобное. Это так называемая вот эта характеристика, да, которая выдается по месту работы.
Это проблема, которую почему-то все как-то игнорируют. Может быть, потому что статистики нет, может быть, потому что они мало говорят. Ну, конечно, люди, которые внутри Беларуси, они не будут говорить об этом, потому что понятно, какие будут последствия. Люди, которые выехали, об этом мало говорят, потому что перед ними стоит задача вообще, в принципе, интеграции в другое общество. Но это серьезная проблема среди учителей, преподавателей, узких специалистов, в том числе инженерных специальностей, например, там на Гродно-Азоте или еще там в Минском метрополитене там, и так далее. Там, где были массовые увольнения в связи с протестами, в связи с участием в протестах, в связи с тем, с призывом против насилия, эти люди не могут устроиться назад на свое место работы или же по своему профилю, потому что официально существует запрет на профессию. О масштабе этой проблемы мы практически ничего не знаем, а она носит общенациональный характер. Там можно приводить определенные цифры, сколько было уволено учителей, сколько было уволено преподавателей, там, я не знаю, инженеров, там, врачей. И как это компенсировать? Не компенсируется это узбеками, что ли, компенсировать? Кого? Речь ведь идет как раз-таки о высококвалифицированных кадрах и не только о высококвалифицированных кадрах. Поэтому это многоуровневая проблема, во многом созданная политическими обстоятельствами с 2020 года. Но не стоит сбрасывать со счетов экономическую составляющую. Оплату труда в Беларуси, она очень низкая, крайне низкая. И я с самого начала знала, что узбеки не поедут. Спадарня Роза, вы дали прыклады, і я могу вспомнить, что еще в 95-м годзе, в хуткім часе пасля прыходу Александра Лукашэнкі да ўлады, быў страйк на Менскім метрапалітэне, і тады ўсіх страйкоўцаў звольнілі і прывезлі людзей, аператараў лакаматываў з Расіі, якія нейкі час працавалі, набіраліся там кваліфікацыі, пакуль не знайшлі замену гэтым кіроўцам цягнікоў у метро. А вось вы сказалі пра непрыняццё беларускім грамадствам чужынцаў. Расейцы уваходзяць у гэта кола чужынцаў? Наколькі можа быць прыток людзей з Расіі замест беларусаў, якія з'ехалі за мяжу? Наверное, может, но опять-таки есть определенные ограничения. Это уровень оплаты труда, во-первых. Во-вторых, россияне привыкли к определенному уровню свободы экономической, я имею в виду, чего нет в Беларуси, напротив. И в целом удушающий контроль государства не является привлекательным качеством для, собственно, переезда. Единственное привлекательное качество – это то, что пока не летит ничего, там, ни БПЛА, ни ракеты. Но проблема заключается в том, что люди, которые хотели бы релоцироваться в Беларуси, это, как правило, люди достаточно экономически, финансово независимые, и климат для этого в Беларуси не очень хороший. Ну, я думаю, какая-то определенная часть россиян переедет, там, чтобы просто жить, чтобы просто как-то быть в безопасности. Но для рынка труда я не думаю, что это будет решающий фактор, с моей точки зрения. Для этого нужно, чтобы в России максимально ухудшилась экономическая ситуация. З другого боку, там цяпер уже адключаюць інтэрнэт шмат дзе. Некаторыя людзі, якія ездзяць з Расію, беларусы, я заўважаў, пішуць пра тое, што немагчыма проста карыстацца інтэрнэт-паслугамі. Можа быць, гэта будзе таксама стымулам прыехаць. Але вось хацеў бы все ж такі яшчэ вярнуцца да гэтага пытання. А беларусы успрымаюць расейцаў як чужынцаў? З вашага досведу яны стаяць в адным шэрагу з іншымі чужынцамі? Если они приезжают не массово, то нет. А если они в массовом порядке будут приезжать, то будет восприниматься как чужие. К вопросу об интернете и о том, что это может подтолкнуть для переезда, я думаю, что гораздо более шоковым обстоятельством была мобилизация. И как раз-таки массовая мобилизация, которая была в России, показала основные потоки, куда будут бежать россияне в случае, если это случится. Одним из основных направлений, собственно говоря, кроме Кавказа, через Кавказ там, в Европу, если есть визы, например, является Центральная Азия, в частности Казахстан. Тогда Казахстан принял самый большой поток россиян, порядка около 500 тысяч. Таких цифр в Беларуси не было. Я думаю, что россияне достаточно хорошо понимают, чем является Беларусь.
За определенным исключением всегда есть элемент определенный, безграмотные, которые не читают новости и так далее. А в целом, я думаю, что так. Но если война начнется в России, уже там совсем уже будет плохо, тогда да, тогда уже люди будут бежать, куда глаза глядят буквально. Вы уже закранули эту тему войны. Украина працягвае удары по расійскіх складах Wildberries, таксама по НПЗ. На вашу думку, як гэтыя удары паўплывалі на беларускае грамадства? Ці зрабілі яны сапраўды гэтую вайну больш блізкай, зразумелай і балючай для беларусаў? Думаю, что для определенной части белорусского общества, которое имеет экономические и бизнес-связи с Россией, да. Те, которые рассчитывают на или длительное время уже практикуют, там, например, поездки в Россию, в том числе на заработки, да, для них это, я думаю, неприятная новость. Но для большинства населения это все равно война далековато, как говорится. И это видно потому, как белорусы продолжают ездить на отдых на Черное море, несмотря даже на то, что автобус был такого. Вообще, в целом, относительно настроений, быстрой смены настроений и так далее и тому подобное. Это все можно было бы себе представить в случае, если бы белорусское общество смотрело чаще и больше независимые медиа и гораздо меньше медиа пропагандистские. Но это как раз тест, потому что многие белорусы, здесь я не берусь, тут надо брать социологию, посмотрим, какая будет социология в ближайшие недели, может, какие-то цифры будут озвучены. Аудитория независимых медиа в силу их экстремистского статуса сильно сокращалась, аудитория государственных медиа, она так или иначе остается либо постоянной, либо растет, потому что надо где-то узнавать информацию. Поэтому это зависит от той картинки, которая рисуется. А вы же знаете, какую картинку рисуют государственные медиа. На гэтым тыдні скончылася кампанія паступлення ў ВНУ, і сярод іншага знізіліся прахадныя балы і конкурс на медычныя спецыяльнасці. Гэта тлумачылі нашыя карэспандэнты і эксперты тым, што цяпер абавязковая адпрацоўка і няма навучання за свае ўласныя грошы, толькі бюджэтнае навучанне, але знізілася і на іншыя спецыяльнасці, у тым ліку і на так званыя сілавыя спецыяльнасці у акадэміі, дзе рыхтуюць людзей для сілавых структураў. На вашу думку, пра што гэта сведчыць? Насчет силовых, это была буквально пара лет, когда подрос спрос на эти места, а в целом подготовка кадров для силовых органов всегда была не в почете у абитуриентов. Традиционно держатся одни и те же специальности, одни и те же факультеты, за исключением, конечно, медицины, медицинского институтов, не одного института, многих институтов. Это, конечно, прискорбно, это катастрофическая ситуация, это абсолютно рукотворная вещь. Рукотворная вещь. Поэтому, в данном случае лично я не замечаю каких-то кардинальных изменений. В целом идет ухудшение, деградация, система самообразования. А вы могли бы потлумачить, что это значит рукотворное? Насчет медицины вы имеете в виду? Да, да. Рукотворное, это же понятно, система распределения, фактически удаление платных мест, увеличение количества отработанных лет необходимых. То бок вы маеце на увазе, што менавіта рашэнні ўлады прывялі да гэтага, свядомае рашэнне? Конечно, я поэтому и говорю. Ясно. Все остальное пока развивается достаточно велотекуще. В образовании есть гораздо более серьезные негативные тенденции, которые стоит обсуждать. Это индоктринация, милитаризация, достаточно глубокая. Мы с вами получаем поколение уже молодежи, которая не помнит 2020 год, является либо деполитизированной, либо подвержена государственной пропаганде. И в этом смысле школа сыграла серьезное негативное значение. Но это то, о чем, к сожалению, эксперты по образованию говорили в течение последних лет. Считалось почему-то, что молодежь как-то сама собою может образоваться и не будет поддаваться пропаганде. Теперь мы с вами видим негативные результаты. Это гораздо более серьезно, с моей точки зрения, последствия развернувшихся репрессий и изменений после 2020 года.
Я нагадаю, што наш госць палітолог і гісторык Роза Турарбекова. Калі для вас гэта бяспечна, калі ласка, паставце падабайку пад гэтым відэа, пакіньце каментар, падзяліцеся гэтым відэа, гэтак яго пабачаць больш людзей. На гэтым тыдні агенцтва Reuters паведаміла, што ва ўкраіне спрабуюць распачаць крымінальную справу супраць Александра Лукашэнкі, і пазней так званы беларускі дэмакратычны форум, які ўзначальвае Валер Цапкала, апублікаваў дакумент, які это скосна пацвярджае, там адказ з адміністрацыі прэзідэнта Зяленскага, што адпаведны зварот дасланы ў пракуратуру Украіны. Тут варта, канешне, падкрэсліць, што Украіна дзейнічае, там трошкі іншая сістэма, там не абавязкова гэта значыць, што пракуратура такую справу распачне. Але я хацеў бы у вас спытацца, спадарня Роза, як вы ставіцеся да самой ідэі? Ці мае сэнс пераслед Александра Лукашэнкі замежнымі дзяржавамі, міжнароднымі нейкімі структурамі, і ў прыватнасці вось гэтая крымінальная справа ва ўкраіне? Гэта было б варта зрабіць ці не? Ну вот я смотрела украинские медиа, как они реагируют на это, как они это объясняют, вот, особенно с точки зрения того, стоило или нет, возможно или нет. Вот. И в целом я сейчас фактически повторю их мысли. Это преследование, или вернее, эта инициатива, она скорее носит политический характер и может быть использована в качестве давления на Лукашенко, нежели чем это возможно с точки зрения, там, я не знаю, имплементации. Да? Поэтому в данном случае стоит или не стоит? Конечно, стоит, если стратегия Украины продолжает оставаться той же, оказание давления на режим Лукашенко с целью того, чтобы минимизировать его возможное вовлечение и дальнейшее расширение соучастия в войне. А может быть даже способствовать сокращению, хотя бы небольшому сокращению соучастия Беларуси в этой войне. То бок вы не падзяляеце ідэю, што гэта можа наадварот падштурхнуць яго ва ўдымкі Расіі, што калі, так бы мовіць, завесці супраць яго крымінальную справу в краіне, гэта там спаліць масты для перамоваў паміж украінскім і беларускім бокам і прывядзе да горшых наступстваў? Мосты были сожжены в 2022 году. Это мой ответ. Але пры гэтым працягваюцца кантакты. Адносна нядаўна, калі прэзідэнт Зеленскі, прэзідэнт Украіны, заяўляў пра рэтрансляторы, і пасля гэтага былі паведамленні, што нібыта ўлады Беларусі прыслухаліся да, так бы мовіць, пагрозаў, ціску і спынілі гэта. І гавораць, што кантакты працягваюцца не на ўзроўні прэзідэнтаў і не на ўзроўні ніжэйшым, але на ўзроўні, так бы мовіць, адказных асобаў за нейкія канкрэтныя рэчы. Кантакты не спыняліся ніколі, кажуць украінскія палітолагі. Мосты сожжены, но вброд там можно проходить, да? Условно говоря. Поэтому то, что мы с вами видим, это контакты технического порядка. И, возможно, бы этих контактов было бы еще меньше, если бы Беларусь не являлась коридором для обмена политзаключенными, военнопленных. Вот. Ну и этим каналом воспользовались тогда, когда как раз вывозили белорусских политзаключенных. Вот, поэтому это еще и коридор для возвращения украинцев с оккупированных территорий через Беларусь. Вот, собственно, это технические контакты. Что касается политических мостов, то они сожжены в 2022 году. Вы ўжо якраз сказалі пра палітвязняў. 28 ліпеня Александр Лукашенко сустрэўся з прадстаўніком Беларусі ВАН Валянцінам Рыбаковым, і пасля сустрэчы з Лукашэнкам Рыбакоў расказаў пра свае кантакты з амерыканскімі ўладамі, пра кантакты са спецпрадстаўніком прэзідэнта ЗША Дональда Трампа Джонам Коулам. І сярод іншага я працытую, ён сказаў, што кантакты ЗША маюць вельмі ўстойлівы і рэгулярны характар, і сказаў, што сустрэнецца зноўку з Коулам, перадасць яму пасланні ад Лукашэнкі. На вашу думку, гэта сведчыць пра тое, што ўсё ж такі магчымы чарговы візіт Коула ў Менск і справа з вызваленнем палітвязняў зноў сунецца з нейкага мёртвага пункту? Это в первую очередь свидетельствует о желании Лукашенко увидеть Коула снова в Минске. Я думаю, что с этого стоит начинать. Что касается регулярных контактов, они, Рыбаков забыл об этом упомянуть, но я добавлю здесь, они были всегда и до того, как начался переговорный процесс. Сами по себе контакты не являются свидетельством того, что визит произойдет в ближайшее время. Хотя, конечно, мы все этого ждем, потому что мы хотели бы видеть политзаключенных на свободе. Но с экспертной точки зрения сейчас ситуация выглядит не совсем однозначно.
Поэтому я не могу утверждать, что вот эта вот активизация в медиаполе, которая была продемонстрирована в первую очередь, государственном телевидении Беларуси, вот, что оно свидетельствует о том, что визит Коула случится. Сам-то Коул говорил о том, что визит будет там в конце мая, в начале июня, но до сих пор этого визита не произошло, а на дворе уже фактически август месяц. Это свидетельствует, наверное, о том, что есть некоторая пауза, не в контактах, но как раз именно в визитах, которые, как правило, подводили определенную черту под Ну, то бок определенным у этапом. вызваленні палітвязняў, скажем так, таму што апошнім часам пасля кожнага такого візіту прынамсі нейкую колькасць палітвязняў вызвалялі. Плюс отмена санкций, потому что политзаключенных освобождали не просто так, а в обмен на уступки с американской стороны, отмена санкций. А теперь, по всей вероятности, есть некоторая пауза, и эта пауза свидетельствует о проблемах в переговорном процессе. То есть он сейчас развивается, как там было сказано, постоянный или там... Маюць вельмі ўстойлівы і рэгулярны характар. Насчет регулярности, да. Вот, с регулярностью сейчас уже мы видим некоторые проблемы, но мы не можем как бы закрывать глаза на очевидные вещи. Запланированный визит, в том числе и анонсированный Коулом, он не состоялся. Вы сказалі ў каментары радыё, што гэта фальшывая дылема, калі некаторыя людзі кажуць пра два розныя падыходы, больш ціску на рэжым Лукашэнкі і з другого боку перамовы з рэжымам Лукашэнкі. Вы кажаце, што адно другому не супярэчыць і гэта як бы несапраўднае пытанне. Вы маглі б патлумачыць больш дэталёва, што вы маеце на ўвазе? На самом деле это не моя точка зрения. Это гаспадар Слюнькін гаварыў, але вы падтрымалі яго, да, і патлумачылі. Автор идеи, точки зрения не я. Автор – это Павел Слюнькин. Я присоединяюсь, он впервые сформулировал это, поэтому будем уважать авторское право, в конце концов. Вот. Но я присоединяюсь и разделяю его точку зрения. Почему? Потому что с моего, как бы, по-моему, это действительно преувеличение, что это дихотомия, это дилемма. Дилеммы здесь нет. Переговоры никогда не являлись чем-то одиозным. Любые конфликтующие стороны, так или иначе, переговоры вели, даже между Россией и Украиной были переговоры. Вот, поэтому в данном случае переговоры не являются чем-то недостижимым или чем-то невозможным. Напротив, это абсолютно нормальный процесс даже в конфликтной ситуации. Другое дело, как там карты, да? Вот, одним из вот этих вот пакетов карт против, да, той или иной стороны являются как раз именно санкции. Санкции как раз и принимаются для того, чтобы переговоры в будущем были облегчены и был определенный пакет набран для совершения уступок и компромиссов. Дзякуй вам вялікі за гутарку. Я нагадаю, што нашай госцяй была палітолог і гісторык Роза Турарбекова. Вы глядзіце праграму «Пік свабоды». Мы абмяркоўваем падзеі тыдня. І нагадаю, калі для вас гэта магчыма, калі ласка, паставце падабайку пад гэтым відэа, пакіньце каментар, падзяліцеся ім, гэтак яго змогуць пабачыць больш людзей. Міністэрства эканомікі прэзентавала праект прагнозу сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на наступны год, і планы ўраду на 27-й значна сціплейшыя параўнанні з тым, што планавалі на год сёлетні. З чым гэта звязана, я спытаўся ў эканаміста Ярослава Романчука, прэзідэнта Міжнароднага інстытуту свабоды, які базуецца ва ўкраіне. Ну, па-першае, амбіцыйныя лічбы можа ставіць у нас толькі адна асоба, а ўрад мае быць больш асцярожным. Таму, калі Лукашенко потым скажа недзе на восень, што ў нас не трэба там 1,5–2% ВУПу, а рабіць 4, і тады ўрад скажа: ну добра, спадар Лукашенко, Александр Григорович, мы зробім вам 3,8 можам выцягнуць. Так што гэта гульня, яна не мае нічога агульнага з рэчаіснасцю, і варта нагадаць, што папярэднія
такія прагнозы амаль кожны год. Гэта не пра той, каб згадаць альбо там паставіць рэалістычныя мэты, гэта ўсё прапаганда, агітацыя і як бы нагонка. І Лукашенко разумее добра, і так адбываецца не толькі з гадавымі прагнозамі, гэта адбываецца з кожнай пяцігодкай. Ён кожны год гэта кожны раз робіць, кожны год там яму нешта там дакучае, заважае рабіць гэта, але ведаеце, кола там гісторыі гэтай таталітарнай ідзе наперад, ну і ніхто не можа змяніць гэты рэжым, таму што гэта рэжым такой кіравання таталітарнай сістэмай. Меркаванне эканаміста Ярослава Романчука. Украіна працягвае ўдары па расійскіх складах Wildberries і па нафтаперапрацоўчых заводах. Кіраўнік украінскай кампаніі па вытворчасці дронаў Дзяніс Штылерман заявіў, што далей будуць удары па складах кампаніі «Азот», і што ўсё гэта разам мае прывесці да краху расійскай банкаўскай сістэмы. І я спытаўся ў Ярослава Романчука, ці падзяляе ён такі прагноз. Насамрэч, мы маем вельмі магутны удар по расійскай эканомікі, по расійскаму магчымасцям рабіць гэту вайну. І я думаю, што вось тыя дронавыя ракетныя атакі, якія мы робім па тэрыторыі нашага ворага, гэта сведчанне таго, што яны больш дзейсныя, чым там 21 пакет санкцый Еўрапейскага Саюза. Гэта значыцца, што не значыцца, што трэба адмяняць санкцыі, значыцца, што трэба іх больш жорсткімі рабіць. І так мы маем план, там і Штырмам гэта казаў, і Міністэрства абароны казала, і ГУР казалі, што на восень ўжо будуць там пылаць склады не толькі там Азона, таксама Wildberries, а таксама і іншыя аб'екты інфраструктуры. І я не думаю, што гэта давядзе да абвала банкаўскай сістэмы, таму што гэта асобны свет, і спадарыня Набіуліна, якая як бы маніторыць сітуацыю, яна значна больш якасна робіць сваю работу, чым будь-якія іншыя структурныя там дэпартаменты Крамля. Так што ёсць падушка бяспекі, ёсць там амаль 700 мільярдаў даляраў в эквіваленце рэзерваў, ёсць амаль трыльён долараў дэпазітаў насельнення, так што нават калі мы парушым усю інфраструктуру Азону і Wildberries, ёсць яшчэ малыя, сярэднія крамы, іншыя крамы. Так што гэта вось дзірка ў інфраструктурным праектах, у беспячэнні расійскай насельнення і ваенкі рознымі таварамі і паслугамі, яна будзе занята іншымі. Так, гэта будзе стрэл, гэта будзе, я спадзяюся, будзе рэцэсія расійскай эканомікі, але, на жаль, гэта не тыя меры, якія давядуць да краху банкаўскай сістэмы. І я спытаўся ў спадара Романчука, як гэтыя ўдары разам з іншымі ўдарамі, в тым ліку па расійскіх НПЗ, адбіваюцца на Беларусі, наколькі гэта зрабіла вайну бліжэйшай і больш адчувальнай для беларускіх грамадзян. Лукашенко гэта той створ, які зарабляе на вайне, зарабляе вельмі добрыя грошы. Ён зарабляў да гэтага амаль 10 гадоў на санкцыях, якія былі ўведзены Еўрапейскім Саюзам, таксама Расіяй. Так што ён з'яўляецца такім зручным пасрэднікам, альянтам для Пуціна, для пуцінскай нацысцкай Расіі. І ён, ведаеце, ён балансуе паміж усімі для таго, каб не чапалі яго магчымасць зарабляць, магчымасць яго атрымляць уладу, і ён за гэтыя кошты вось за гэта гатоў заплаціць будь-якую цэну. А калі мы бачым, што няма альбо значна пагоршыла сітуацыю на нафтавым рынку ў Расіі, мы бачым, як два беларускіх нафтапрацоўчых камбіната проста працуюць на ўсю магутнасць, зарабляюць шмат, і гэта таксама запусціла шмат ланцужкоў і з шэрых паставак, так што зарабляюць амаль усе, але львіную долю прыбутку зарабляе ЗАО «Сям'я», як я кажу. Таксама, напрыклад, працуе БМЗ, там больш за 90% усяго патэнцыялу экспартна ён прадае ў Расію. Таксама беларускі ВПК. Ведаеце, каму, як кажуць, вайна, каму, як у нас тут в Украіне, няма там свету, няма міру там ніякі дзень, там і бачым і Кіев, і Запорожжя, і Нікалаев, і Сумы, і Крывой Рог, гэта кожны дзень трагедыі. А для Лукашэнкі гэта проста кошты, вайна, гэта грошы, прыбутак. І ён з аднаго боку зацікаўлены, каб гэта як мага больш працягвалася, з другога боку ён разумее, што трэба ў якійсь кропцы гэтага сусвету спрыгнуць для таго, щоб сказаць, а я таксама
таксама быў за мір, таму давайте там ужо жыць дружна. На гэтым тыдні агенцтва Reuters паведаміла, што адміністрацыя прэзідэнта ўкраіны звярнулася да ўкраінскай генеральнай пракуратуры з просьбай разгледзець магчымасць завесці крымінальную справу супраць Александра Лукашэнкі. Трэба сказаць, што афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі пакуль не было, толькі ўскосныя, і яшчэ варта падкрэсліць, што пракуратура ў краіне не абавязаная выконваць пажаданні адміністрацыі прэзідэнта. Але я спытаўся у Ярослава Романчука, як ён агулам ставіцца да гэтай ініцыятывы, ці мае сэнс юрыдычны пераслед Лукашэнкі ва ўкраіне. 5-й год войны, ведаеце, я разумею, калі б гэта ініцыятыва была і там 22-й год, таму што мы разумеем усё, і гэта пацверджана дакументамі, што і Путін, і Лукашенко, гэта, як кажуць, адна сатана, яны напалі на Украіну, парушылі міжнароднае права. Сёння логіка украінскага кіраўніцтва і Міністэрства абароны і ЗСУ зрабіць так, каб як мага менш салдатаў было воевала супраць Украіны, як мага вушшы был гэты фронт. І таму тут ёсць такая логіка, што калі, напрыклад, памятаеце, Зеленскі казаў пра адключэнне ретранслятараў, таму што гэта спосаб удзельнічання непасрэдна ў Беларусі ў вайне супраць Украіны, наведзенне на цэлі там дронаў і ракет, Лукашенко гэта зрабіў, як нам казалі. Таму ён таксама разумее, што калі будзе яшчэ больш шырэй удзельнічаць в гэтай кампаніі, тады і НПЗ будуць пад дронамі і ракетамі Украіны, і БМЗ і ўсё гэта. І навошта яму гэта рабіць, я не разумею. Але, напрыклад, штурхаць яго яшчэ больш там у пастку Крамля гэтым вось уголовное праследаванне, ён і так будзе на скам'і падсудзімых, ён і так будзе ў газе. Яго шмат чаго ўжо ад гэтага лёсу не ўратуе. Так што, гэта можа быць такі, ведаеце, псіхалагічны, палітычны там дзеянне, адкрыццё гэтага уголовнай справы. Але вайна ідзе там рэальная, гарачая, і сёння, я думаю, што значна больш іншыя рэчы ў прыярытэце і кіраўніцтва Украіны, і кіраўніцтва вооруженных сілаў, там зрабіць дроны, зрабіць балістыку, зрабіць усё тое, каб як мага шчыльнейшыя былі санкцыі супраць таксама беларускага і расійскага рэжыма. Таму што, ведаеце, звяртацца па права ў сітуацыю такога бяспраўя, я не думаю, што гэта такі найбольш эфектыўны спосаб прымусіць Лукашенка да таго, каб ён перастаў нават дапамагаць або стаў нейтральным па адносінах да Крамля, і тым больш гэта ні да чаго не змусіць Крэмль. Меркаванне Ярослава Романчука, прэзідэнта Міжнароднага інстытуту свабоды, які базуецца ва ўкраіне. Адны з ініцыятараў юрыдычнага пераследу Лукашэнкі ва ўкраіне гэта арганізацыя «Беларускі дэмакратычны форум», які ўзначальвае Валер Цапкала. І якраз яны звярталіся ў офіс прэзідэнта ўкраіны з такім заклікам. І я спытаўся ў прадстаўніка гэтага форуму, палітоляга Дмітрыя Балкунца, чаму такі зварот быў накіраваны менавіта цяпер. Пытанне аб узбуджэнні крымінальнай справы супраць Лукашэнка з'явілася не ў 26-м годзе, раней, і гэтае пытанне ўздымалася і ў Польшы, і памятаю, што нават я прыходзіў на допыты, якія рабілі польскія праваахоўныя улады, і гэтае пытанне актуальна і сёння. Таму мы звярнуліся да прэзідэнта Украіны, як краіна, якая пацярпела ад агрэсіі расійскай, і Лукашенко быў датычны да таго, што зараз робіць Пуцін. Мы чакаем, што Украіна ўсё ж такі гэта зробіць, таму што яна мае на гэта суверэннае права, і гэта будзе такі таксама гістарычны крок. Але гэта будзе і магчымасць, каб гэты сцэнар рэалізаваць. Ёсць прыклад Венесуэлы, дзе была ўзбуджана крымінальная справа супраць Мадуры з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, і гэта дазволіла Злучаным Штатам выкарыстаць гэтую магчымасць дзеля арышту Мадуры. Чым Лукашенко адрозніваецца ад Мадуры? Да нічым. Я таксама спытаўся ў гаспадара Балкунца, чаму, на ягоную думку, Украіне мае сэнс заводзіць крымінальную справу супраць Лукашэнкі, калі ёй трэба вырашаць з ім палітычнае пытанне, бо Лукашенко кантралюе Беларусь, а для гэтага могуць спатрэбіцца перамовы з Лукашэнкам. Калі Украіна жадае на сённяшні дзень спыніць агрэсію, то я лічу, што пытанне ўзбуджэння крымінальнай справы супраць Лукашэнкі і яго арышт, магчыма, лічу, гэта пазіцыя, якая можа прывесці да таго, каб Беларусь была адлучана ад кампаніі па дапамозе Расіі ў вайне супраць Украіны.
Таму калі адміністрацыя Зеленскага бачыць гэты прыярытэт, яны могуць такую пазіцыю падтрымаць. У тым ліку я таксама тут звярну вашу увагу на тое, што Зеленскі ставіў пытанне аб арышце Лукашэнкі. Ён пра гэта ўжо казаў. Але каб яго арыштаваць, трэба, па-першае, дзела некае чыніць. У тым ліку трэба тут зазначыць, што Украіна не прызнае Лукашэнка і якасці прэзідэнта. Звычайны грамадзянін Беларусі. Таму Украіна мае магчымасці даставіць у тым ліку на сваю тэрыторыю для таго, каб расследаваць яго дзеянні. Але што тычыцца нейкіх перамоваў Лукашэнка з Украінай, трэба разумець, што Лукашэнка ён чалавек, які не здольны дамаўляцца. Справа, якая можа быць адчынена супраць яго, но можа быць элементам таксама і эмацыянальнага ціску на Лукашэнка. І таксама я тут зазначу, што тыя працэсы, якія зараз у тым ліку абмяркоўваюцца ў міжнародных інстанцыях, каб чыніць справу супраць Лукашэнкі, напрыклад, у міжнародным судзе, калі Украіна гэта зробіць са свайго боку, то гэта будзе таксама некай дапамогай для таго, каб іншыя інстанцыі гэта зрабілі. Украіна сёння, на наш погляд, як прадстаўнікоў форума беларускіх дэмакратычных сіл, адзіная краіна ў Еўропе, якая мае маральнае права на тое, каб узбудзіць крымінальную справу супраць Лукашэнкі. Гаварыў прадстаўнік беларускага дэмакратычнага форуму палітолог Дмітрый Балкунец. Вы глядзіце «Пік свабоды», мы абмяркоўваем падзеі тыдня, і калі для вас гэта магчыма, калі ласка, пастаўце падабайку пад гэтым відэа, напішыце каментар, падзяліцеся ім, гэтак яго пабачаць больш людзей. Вераніка Яновіч, жонка загінулага ва ўкраіне беларускага добраахвотніка Алексея Лазарава, дамагаецца, каб замежнікі, а таксама людзі без грамадзянства, якія змагаюцца за Украіну, маглі атрымліваць найвышэйшую украінскую дзяржаўную ўзнагароду – званне Героя Украіны. І ўчора яе петыцыя набрала патрэбныя 25 000 подпісаў. Самае складанае гэта было набраць першыя подпісы, таму што лёгка верыць у тое, што гэта атрымаецца зрабіць, калі вы ўжо на фінішы. А калі вы толькі пачынаеце, то багата было людзей, якія не верылі, што мы зможам збіраць 25 000 подпісаў. У апошнія дні, дзесьці за дзень, у нас выходзіла каля 1000-1500 то бок подпісаў. Гэта не адбылося проста так, то бок, што рэзкая ахопа, і мы пачалі набіраць вялікую колькасць подпісаў. Не, гэта результат сістэматычнай працы людзей, нашай каманды, іх впёртасць, іх прагненне атрымаць результат, атрымаць вынік. Таму гэта не можна сказаць, што гэта адбылося вось так. Гэта ўсё доўга праца. Зараз петыцыя знаходзіцца ўжо ў статусе «Очікуе на розгляд». Раз некаторы час мы павінны атрымаць афіцыйны адказ на нашу петыцыю. Ён будзе таксама апублікаваны на сайце, не заўжды так робяць. Па-другае, у нас ужо, дзякуючы таму, што мы запусцілі гэтую кампанію і вельмі шмат над ёй працавалі, у нас з'явіліся кантакты людзей з розных кол, напрыклад, з Верховнай Рады, якія таксама зацікавіліся таму, чаму гэты законапраект да цього часу не прыняты. І яны таксама ўключыліся зараз разглядаць гэтае пытанне. У нас запланіраваны публікацыі па петыцыі яшчэ і на наступным тыдні. Спадзяюся, што ў нас атрымаецца гэта змяніць, бо гэта вельмі важлівы момант, які ўжо даўно патрэбна было змяніць. Гаварыла Вераніка Яновіч, жонка загінулага ва ўкраіне беларускага добраахвотніка Алексея Лазарава. Гэта быў «Пік свабоды», вынікі тыдня. З вами быў Алексей Знаткевіч. На гэтым мы развітваемся з вами. Заставайцеся са свабодай.